Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Жыхарам Астраўца, дзе месціцца пакуль яшчэ адзіная атамная станцыя ў Беларусі, пачалі раздаваць дзённыя нормы стабільнага йоду. На гэта звярнула ўвагу выданне Еўрарадыё. Аварыйныя камплекты з йодам пад роспіс выдае раённая больніца. Пры гэтым улады кажуць, што гэта планавая акцыя. Маўляў, цяпер ужываць сродак не трэба, а выдаюць яго на выпадак аварыі на БелАЭС. Да нядаўняга часу два энергаблокі станцыі не выпрацоўвалі электрычнасці. Адзін з іх быў на планавым рамонце, другі прастойваў праз цытата дыягностыку датчыкаў. Пры гэтым выданне «Зеркала» са спасылкай на свае крыніцы паведамляла, што сапраўдную прычыну адключэння другога блоку сталася парушэнне герметычнасці першага контуру. Найбліжэйшы месяц блізу Пінску будзе гучна. Там пройдуць планавыя вучэбныя стралянні, у сувязі з якімі мясцовым жыхарам нагадалі правілы бяспекі. Мясцовых жыхароў папярэджваюць пра небяспечнасць зоны працягласцю 3900 метраў ад населенага пункту Выжлавічы і далей у напрамку паўночнага захаду. Каб пазбегчы нешчасных выпадкаў, перабыванне на гэтай тэрыторыі строга забароненае. Вучэнні будуць адбывацца цягам усяго месяца з панядзелка да пятніцы, з 10 раніцы да 10 вечара. Рэжым прыцягнуў працу камісію па вяртанні, як і раней беларусам прапаноўваюць прыехаць дадому і пакаяцца, але не даюць аніякіх гарантыяў бяспекі. Далейшы лёс гэтак званых камісій па вяртанні разглядаўся падчас сустрэчы Лукашэнкі з генпрокурором Андреем Шведом. Меня интересуют более специфические вопросы, которые касаются работы прокуратуры. И, конечно же, работа нашей комиссии под вашим руководством, ваше впечатление, ваше мнение, выводы в том числе, как нам двигаться дальше, нам стоит сохранить эту комиссию, или же она уже нам не нужна. Паводле Шведа камісіі, цытата, робіць свой унёсак у залагоджванне цэлага шэрагу пытанняў, а таму мусіць застацца. Тым часам праваабаронцы нагадваюць пра сама меней 3 вядомыя выпадкі, калі беларусы вярталіся паводле гэтай дамоўленасці дадому і супраць іх заводзілі крымінальныя справы. Агулам жа летась па вяртанні ў Беларусь затрымалі не менш за 55 асобаў. Выкарыстоўваюць палітычную сітуацыю ў Беларусі і выманьваюць грошы ў сваякоў палітвязняў. Праваабаронцы паведамляюць пра новую схему махлярства. Паводле ініцыятывы Mayday.Time шуканцы звязваюцца з роднымі зняволеных і называюцца дзеячамі блізкімі да ўладаў, а затым прапаноўваюць вязням памілавання ад Лукашэнкі ў абмен на $5000. Пры гэтым махляры абяцаюць вызваленне цягам 2 месяцаў і распавядаюць увесь алгарытм гэтага працэсу. Зламыснікі сцвярджаюць, што пытанне памілаванняў пастаўленае нібыта на паток. Пры гэтым гаворка нібыта ідзе не толькі пра палітычныя артыкулы. Задатак у 2000 бярэцца адразу, а пасля памілухі трэба будзе перадаць яшчэ 3000. Аднак пасля атрымання задатку яны знікаюць. Паўстанцы ў Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга захапілі вайсковую тэхніку, сярод якой, імаверна, ёсць беспілотнікі беларускай вытворчасці. Фота БПЛА апублікавала руандыйскае інфармацыйнае агенцтва. Усяго ў ангары знайшлі каля 20 драўляных скрыняў з беспілотнікамі. Некаторыя з іх адчыненыя, і таму дроны можна разгледзець бліжэй. Апарат мае рэактыўны рухавік і здымныя крылы, а таксама дакументы на расійскай мове. Паводле выдання Reform News, беспілотнік аналагічны беларускаму Беркуту ВМ, распрацаванаму прыватнай кампаніяй КБ «Індэла». Мінабароны прэзентаваў гэты БПЛА ў траўні 2020-го, пасля чаго яго неаднаразова дэманстравалі на розных выставах і падзеях, у тым ліку на парадзе 9 траўня. Беларусь возьме ўдзел у расійскім музычным конкурсе «Інтэрбачанне». Гэты аналаг вядомага сусветнага шоу пройдзе ўжо сёлета. Адпаведны указ падпісаў Уладзімір Пуцін. Месцам правядзення конкурсу называюць Маскву і Падмаскоўе. Арганізатары «Інтэрбачання» заявілі пра вялікую зацікаўленасць да шоу з боку Лацінскай Амерыкі, Цэнтральнай Азіі і краінаў СНД. Гэтак на сёння, акрамя Беларусі, жаданне ўдзельнічаць у музычным спаборніцтве пацвердзілі КНР, Азербайджан, Казахстан, Куба і Бразілія. Ідэя аднавіць конкурс, што ў 70-80-е гады праходзіў у краінах сацыялістычнага блоку, расійскія ўлады заявілі ў 2022 годзе. Тады Расію адхілілі ад удзелу ў Еўрабачанні за паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. Беларусь жа не ўдзельнічае ў конкурсе з 2021 года. Тады супраць БТ увялі санкцыі праз саўдзел у рэпрэсіях і паказ у эфіры гэтак званых пакаянных відэа. Расейцы змогуць атрымліваць таннае арэнднае жытло ў Беларусі. Пра гэта заявілі ў Міністэрстве жыллёва-камунальнай гаспадаркі.
Ранее Александр Лукашенко подписал указ, згодна з якім патанела арэнднае жытло для найбольш запатрабавальных спецыялістаў. Пры гэтым такі пералік будуць ствараць раённыя і выканаўчыя камітэты. Цяпер жа стала вядома, што на льготнае жытло могуць прэтэндаваць не толькі беларусы, але і грамадзяне Расіі. Для гэтага ім неабходна мець дазвол на жыхарства, дакумент уцекача ці іншыя дакументы, на падставе якіх замежнікі пражываюць у нашай краіне. Пры гэтым ніякіх узроставых абмежаванняў закон не прадугледжвае. Атрымаць жытло з аплатай паводле паніжальнага каэфіцыенту змогуць і працоўныя пенсіянеры. Жыхарцы Пінску пагражае да 3 гадоў зняволення, а ўсё праз тое, што жанчына скрала фікус сваёй суседкі. Пра незвычайную кражу мясцовай міліцыі паведаміла гаспадыня расліны. Паводле жанчыны яна вырошчвала фікус некалькі гадоў, а пазней выставіла яго на лесвічную пляцоўку, каб упрыгожыць прастору. Там яго і заўважыла 53-гадовая пінчанка суседняга пад'езду. Дачакаўшыся ночы, яна перацягнула расліну сабе дадому. Тое зафіксавалі камеры назірання. Скрадзены фікус вярнулі гаспадыні, а на зладзейку завялі крымінальную справу. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Telegram, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і до сустрэчы.